Каго Лукашенко нечакана звольніў, а каго ўзнагародзіў? Якую камедыю ён зладзіў перад чыноўнікамі, а таксама што за небяспечную праблему схавалі ўлады і чаму нярадасна Раману Пратасевічу? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Новая праблема Рамана Пратасевіча. Нядаўна ён заявіў, што звальняецца з мінскага завода, дзе працаваў зваршчыкам і пачынае новае жыццё. Але ж атрымліваецца пакуль не вельмі, і цяпер Раман запісаў відэа, у якім жаліцца, што нікому не патрэбны. На працу адыёзнага хлопца браць ніхто не хоча. Я буквально везде получаю отказы. Руководство разных компаний, и более того, даже в разных сферах попросту боится меня нанимать. И, в общем-то, мне напрямую говорят, как бы, вопрос не в профессиональных навыках, а в твоем имени. Вот и все. Са слязамі на вачах Раман адкрыта кажа, што не ведае, як жыць далей. И поэтому это, конечно, мягко говоря, раздавливает, потому что я не понимаю, что мне делать, где мне работать. Я чувствую, что у меня нет буквально никаких перспектив, и я буквально никому не нужен. Акрамя таго, Раман не хавае, што ходзіць да псіхатэрапеўта і нават прымае антыдэпрэсанты. По вот каким-то медицинским показаниям мое психологическое состояние оставляет желать лучшего. Увогуле, падзеі вакол асобы Пратасевіча пакідаюць шмат пытанняў. Амаль адразу пасля пасадкі самалёта і арышту ўлады спрабавалі зляпіць з яго публічную асобу, але затым паставілі гэта на паўзу. Пасля суда і памілавання Лукашэнкам незразумела, як і чаму Пратасевіч раптам стаў тыпу звычайным зваршчыкам. Але ўжо праз 3 месяцы ён нечакана паляцеў на адпачынак у Дубай, што таксама дзіўна. Ніякаму рабочаму ўсяго праз 3 месяцы пасля пачатку працы адпачынак не дадуць, але ж Раману далі. Паралельна пачалася другая серыя з блогерствам, і з Рамана зноў пачалі рабіць праўладнага публічнага персанажа, інтэрв'ю, стрымы за заронкам і гэтак далей. Нават яго канал ажыў, і туды пачалі зліваць імёны памілаваных і іншую яўна спушчаную зверху інфармацыю. Дайшло нават да таго, што ў калонію да Віктара Бабарыкі адправілі не дзяржаўных журналістаў, а менавіта Пратасевіча. Пасля заявы пра звальненне з завода здавалася, што Раман ужо дастаткова прагнуўся і заслужыў сабе нейкую перадачу на АБТ ці нешта такое, і зараз яго ўжо возьмуць прапагандыстам на поўную стаўку. Але ж не, і замест аўтарскага блога ў студыі на СТБ адзінокі Пратасевіч сядзіць у слязах у сваім пакоі і сам здымае сябе на тэлефон. Нечаканая адстаўка вядомага паплечніка Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра Аляксандра Канюка, які з 2011 па 2020 год займаў пасаду генеральнага пракурора Беларусі. Усяго праз пару месяцаў пасля пачатку масавых пратэстаў Лукашенко звольніў Канюка і замяніў яго на Андрэя Шведа. Афіцыйна пра прычыны такой ракіроўкі нічога не казалі, але ж пазней былыя работнікі пракуратуры расказалі пару цікавых момантаў. Напрыклад, што Канюк не звальняў людзей, якія ўдзельнічалі ў пратэстах, а шукаў нейкія кампрамісы і спрабаваў з імі дамовіцца. Таксама Канюк нават ездзіў у Брэст па справе аб забойстве Геннадзя Шутава, якому 1 жніўня 2020 года сілавікі стрэлілі ў галаву. Праз тыдзень пасля здарэння Шутаў памёр у шпіталі, і хадзілі чуткі, што тагачасны генпракурор Канюк хацеў нават пакараць вінаватых і збіраўся завесці крымінальную справу па факце забойства. Але чым гэта скончылася, вядома. Суд прызнаў вінаватым у трагедыі самога забітага сілавікамі берасцейца, а сябра Шутава, які стаў сведкам забойства, пакаралі 10 гадамі калоніі. Для Канюка ж гэта скончылася апалай, бо Лукашенко такой ініцыятыўнасці яму не дараваў. Пасля звальнення з генпракуратуры Канюк быў адпраўлены на зусім іншую працу і падалей ад Беларусі. Ён нечакана стаў паслом у Арменіі. Здавалася б, сінекура, але неўзабаве Арменія стала раптам таксама складаным для Беларусі рэгіёнам. Пасля таго, як Лукашенко падтрымаў у карабахскім канфлікце азербайджанцаў, кіраўніцтва Арменіі разлавалася. Прэм'ер Пашынян нават публічна заявіў, што не
ніводны прадстаўнік Арменіі не прыедзе ў Беларусь, пакуль Лукашенко пры ўладзе. У выніку на адным з самітаў Еўразійскага саюза гэта вылілася нават у публічную перапалку. Невядома, чаго ў гэтай сітуацыі чакалі ад пасла Канюка, але відавочна, што чаканні не апраўдаліся. У выніку указам Лукашэнкі ён быў зняты з пасольскай пасады. Прычым новую працу яму не прапанавалі, так што, магчыма, кар'ера Канюка ва ўладзе на тым і скончыцца. Паколькі яму ўжо 64 гады, то ён можа быць адпраўлены і на пенсію. Дарэчы, пра Лукашэнку і яго чыноўнікаў. З'явілася відэа з прызначэння на новыя пасады кіраўнікоў райвыканкамаў, і гэта сапраўдная камедыя. Проста паглядзіце гэты кавалак. Александр Николаевич с одного района переходит в другой. Да, товарищ президент. А что так? Ну, мне предложили, я согласился. На відэа вы ўбачылі новага кіраўніка Століншчыны Александра Пачко. Невядома чаму, але Лукашенко вырашыў зладзіць гэтаму чыноўніку сапраўдны допыт. А насколько Столин больше Кобрина? Район. По площади Столинский район больше, без малого почти на 100 тысяч гектар. По населению Кобринщина больше, конечно. Але ж і гэта не канец, бо на той жа нарадзе кіраўніком Драгічанскага района быў прызначаны брат чыноўніка Сергей Пачко. Лукашенко і тут не прайшоў міма. А Сергей кто тебе? По отцу это брат. От. У нас один Родные, отец. родные братья. Родные братья. По отцу. А падчас яшчэ аднаго прызначэння чыноўнікі выпадкова прагаварыліся пра вельмі паказальную сітуацыю. Паслухайце вось гэты дыялог. А сколько там примерно человек на строймаш? Вот сейчас на той площадке, сейчас тут меньше 600 человек работает, предприятие работает, в принципе, и перспектива есть. Оно там же, в центре города. Так точно. Часть, вот то, что осталось в центре города. Гаворка ў размове ішла пра магілёўскі завод «Строммашына». Калісьці адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў рэгіёна па вытворчасці прамысловага абсталявання. Але апошнія гады завод ледзь-ледзь выжывае. У некаторыя гады яго загрузка складала ўсяго толькі 3%. Дзяржава ратуе яго як можа, але вынік красамоўны, і пра яго лепш за ўсё кажуць афіцыйныя лічбы. У 2019 годзе на «Строммашыне» працавала больш за 1200 чалавек. Цяпер, як прызнаюць самі чыноўнікі, колькасць работнікаў скарацілася ў 2 разы, то бок да 600 чалавек. І тут нават не патрэбныя ніякія каментарыі. Улады схавалі ад беларусаў успышку небяспечнай хваробы. Пра гэта стала вядома з унутранай справаздачы Міністэрства аховы здароўя, якая трапіла ў распараджэнне журналістаў партала «Зеркала» пры дапамозе Белпол. Дык вось аказалася, што летась у Беларусі былі ўспышкі коклюшу і адзёру, а адзёр у перакладзе на рускую гэта корь. І колькасць тых, хто захварэў гэтымі інфекцыямі, вырасла ў разы і аказалася рэкорднай за апошнія 15 гадоў. Для разумення маштабаў, згодна з дакументам, у 24 годзе ў Беларусі зарэгістравалі 745 выпадкаў адзёру. Гэта ў 4,5 разы больш, чым у 23 годзе, калі па ўсёй краіне зарэгістравалі 160 выпадкаў захворвання. У папярэднія гады адзёр у Беларусі быў яшчэ больш рэдкай з'явай, а ў некаторыя гады паказчык захварэўшых увогуле быў роўны нулю. Такім чынам, у 2024 годзе колькасць хворых на адзёр у Беларусі аказалася найбольшай з 95 года. Коклюш – яшчэ адна хвароба, якой беларусы сталі хварэць прыкметна часцей. З дакумента Мінздароўя вынікае, што за ўвесь 24 год у краіне зарэгістравалі 2002 выпадкі. Годам раней быў толькі 881 выпадак, то бок рост больш чым удвая. Адзначым, што ў той жа перыяд рост гэтых хвароб адзначаўся не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі, і ў Еўропе. Але ж адметна, што беларускія чыноўнікі не сталі нічога казаць людзям пра такую надзвычайную сітуацыю. Улады згадвалі асобныя выпадкі адзёру ў Мінску ці некаторых абласцях і раёнах, але ж не агучвалі агульную колькасць хворых па краіне. Аднойчы на прэс-канферэнцыі выступаў адзін з начальнікаў рэспубліканскага цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя Кірыл Ігнатаў. Тады ён не стаў называць лічбы, банальна спаслаўшыся, што не мае пры сабе гэтых даных. Лукашенко атрымае медаль ад Лукашэнкі. Учора быў падпісаны дакумент аб дзяржаўных узнагародах, і медаль Францыска Скарыны атрымала нявестка Александра Лукашэнкі, якая пад творчым псеўданімам Ганна Сялук напісала такія кампазіцыі, як «Ах, Александр», «Бульба-дэнс» і гімн Генпракуратуры. Перад выбарамі Сялук займалася арганізацыяй канцэртаў у падтрымку свайго цесця, і, падобна, вынік яму вельмі спадабаўся. Цікава таксама, як на нашых вачах пашыраюцца амплуа руплівай жанчыны.
Раней яе прадстаўлялі выключна як аўторку песень Ганну Сялук. Цяпер жа у афіцыйных крыніцах яна фігуруе як генеральны прадзюсар Ганна Лукашенка. Іншым кавалерам медаля Францыска Скарыны стаў дырэктар таварыства музычная медыякампанія Андрэй Гузель, намесніца якога працуе родная сястра Ганны Сялук Тацяна Кулакова. Сама Кулакова таксама ёсць у спісе ўзнагароджаных, але яна да медаля не дацягнула, і ёй Лукашенка афіцыйна выказаў толькі сваю падзяку. Загадкавая гібель беларуса за мяжой. 15 красавіка ў Кракаве быў знойдзены нежывым 50гадовы беларус з Рэчыцы Сяргей Дубінін. Цела мужчыны з прыкметамі гвалтоўнай смерці знайшлі ў яго ж доме. Па словах суседа, увесь пакой быў у крыві. На падлозе ляжаў нож, а Дубініна ўжо без прыкмет жыцця знайшлі ў агульнай ваннай. Паліцыя распачала расследаванне, але ж што адбылося, пакуль невядома. Знаёмыя адгукаюцца пра Дубініна як пра актыўнага і неабыякавага чалавека, які ўдзельнічаў у грамадскім жыцці і быў незалежным назіральнікам за выбарамі ў Рэчыцы. Падчас прэзідэнцкай кампаніі 2020 года ён збіраў подпісы ў камандзе альтэрнатыўнага кандыдата. Пасля ён быў вымушаны з'ехаць і апошнім часам жыў у Польшчы, дзе працаваў на будоўлі. Чыноўнікі не бачаць праблем і супакойваюць народ. Нечаканы бульбяны крызіс пракаментавала Дар'я Паласкова, прэс-сакратарка Міністэрства гандлю. Яна заявіла, што прадстаўнікі міністэрства наведалі некалькі гандлёвых аб'ектаў у Мінску і праблем не знайшлі. Маўляў, і бульба, і іншая гародніна там была ў асартыменце. Таксама ў стабілізацыйных фондах дастаткова неабходнай колькасці бульбы для ўнутранага рынку. Далей цытата. Падстаў для перажыванняў у насельніцтва быць не павінна. Паласкова дадала, што ўрадам былі прынятыя меры па вырашэнні сітуацыі з дэфіцытам бульбы, а сам дэфіцыт, па словах чыноўніцы, узнік па прычыне дыспарытэту цэн, калі беларускім вытворцам было больш выгадна пастаўляць бульбу на знешнія рынкі. Цяпер жа апошняя пастанова ўрада, якая дазволіла павысіць цэны, мусіць гэта выправіць. Лукашэнкаўцы працягваюць сваё змаганне з любой праявай нацыянальнай беларускай сімволікі. І цяпер проста ў эфіры канала АНТ людзям параілі. Калі маеце татуіроўку з пагоняй ці бел-чырвона-белым сцягам, то закрывайце такі малюнак адзеннем ці нават заклейвайце пластырам, а то, маўляў, будзе затрыманне, суд і суткі ці штраф. Прычым у сюжэце кажуць, што бел-чырвона-белы сцяг прызнаны ў Беларусі экстрэміскім, але гэта прамая хлусня. Ані сцяг, ані пагоня дакументальна не забароненыя. У 2007 годзе герб пагоня дык і ўвогуле афіцыйна прызналі нематэрыяльнай гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Праўда, гэта не перашкаджае сілавікам затрымліваць і караць беларусаў за гэтыя сімвалы. Стала вядома, што чыноўнікі Лукашэнкі заключылі нечаканую дамову. Цяпер Беларусь будзе будаваць аграгарадок у Нагорным Карабаху. Пра гэта заявіў былы міністр аховы здароўя, а цяпер пасол Беларусі ў Азербайджане Дмітрый Пеневіч. Пабудаваць і адкрыць аграгарадок плануюць да 27 года. Ён будзе разлічаны на пражыванне 420 сем'яў. Мяркуецца, што будуць пабудаваны не толькі жылыя дамы, але і іншыя аб'екты, а таксама інфраструктура. Маштабная аблава прайшла ў Дзяржынску. Як паведамілі праваабаронцы цэнтра «Вясна», апошнімі днямі сілавікі праводзяць затрыманне і ператрусы. Прычына ўсё тая ж, беларусаў працягваюць кашмарыць за 2020 год. І цяпер прыйшлі за новай партыяй людзей, якіх знайшлі па фота ці відэа з пратэстаў 2020 года. Дакладная колькасць затрыманых невядомая, але ж пасля затрымання людзям выстаўляюць абвінавачвання па 342 артыкуле, а гэта ад хіміі і да 3 гадоў калоніі. Цяпер у Беларусі замест маршрутак будуць ездзіць кітайскія аўтобусы. Праўда, не паўсюль, а пакуль толькі з Мінска ў Гродна. Кітайскія аўтобусы маркі Жонг-Тонг набылі гэтай зімою спецыяльна для гэтага папулярнага маршруту. Усяго будзе працаваць 10 аўтобусаў, на якія патрацілі $1,5 мільёна. Цану на квіткі абяцаюць не мяняць. Як было, так і застаецца 35 рублёў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.